Добрый день, Прывітанне ўсім. я Павел, Я Віка. и мы приехали у Кушляны. Тут сёння адбываецца фэст у гонар нашага славутага паэта Францішка Багушевіча. Что тут будет сегодня отбываться, мы вам покажем. Оставайтесь с нами. Пашлі танцаваць? Ходим. Чую аднекуль нібы здалёк доўгі самотны покліч. Гэта трубіць старажытны рог, а разнічкі згаслых вогніш. Восеньскі вецер зашуміць, зноў жыве паданне, і над балотамі праляціць дзікае паляванне. Шлях гэтага гасцінца прывёў нас да брамы сядзібы, у якой жыў Францішак Багушевіч. А што ж знаходзіцца адразу за гэтай брамай? Давайце паглядзім. А гэта невялікая каплічка. Кожны, хто заехаў да сядзібы Францішка Багушевіча, мог зайсці ў яе і прывітацца з Богам. Зараз мы пераапранемся ў строі пачатку 19 стагоддзя і увойдзем атмасферу гэтага музея. Ну што ж, мы знаходзімся ў музеі сядзібе Францішка Багушевіча. Гэта тыповы будынак 19 стагоддзя, аднапавярховы, дзе пакой пераходзіць у пакой. І мы з вамі зараз знаходзімся ў так названай гасціннай. Тут маглі раней праводзіць літаратурныя, музычныя, танцавальныя салоны. Я думаю, што тут гулялі ў карты ці ў настольныя гульні. Паглядзіце, які прыгожы інтэр'ер, ён аздоблены цудоўнымі крэсламі, падсвечнікамі, канделябрамі. І тут, хутчэй за ўсё, Францішак Багушевіч пісаў свае вершы. Памятаем, што Францішак Багушевіч вядомы тым, што менавіта ён пісаў свае вершы на беларускай мове. І, магчыма, ён з'яўляецца такім своеасаблівым пераемнікам традыцыі Адама Міцкевіча. Да рэчы, яго партрэт можна сустрэць на пісьмовым стале Францішка Багушевіча. Да рэчы, цікавы факт з бальнага этыкета. Дама мусіла патанцаваць з кавалерам не больш за 2 разы, інакш яна магла сябе скампраметаваць, а кавалер мусіў з ёй ажаніцца. Так мы провели. Вот так мы провели час на фесте. Вельмі класны фэст быў. Оставайтесь с нами, ставьте лайки, подписывайтесь на канал «Вандроўныя пташки». А мы пошли яшчэ танцаваць.